Так, дзень добры, паважаемыя удзельнікі клуба, слухачы, гледачы. Я рады вас вітаць на нашым традыцыйным паседжанні клуба на нашай традыцыйнай сустрэчы ў пятніцу. Вось мяне, як і раней, завуць Максім Палавінка, і сёння мы будзем паглыбляцца ў бягучую практыку разгляду Канстытуцыйным судом Рэспублікі Беларусь індывідуальных канстытуцыйных скаргаў. Але я вельмі выбачаюся перад гледачамі. Я пачну на жаль, з такой хвіліны маўчання, бо трагедыя таго, што было днямі ў Кіеве, яна вельмі моцна уплывае на наша жыццё, таму я прапаную хвіліну памаўчаць, з гэтага пачаць. Выбачаюся адразу. Былі іншыя планы. Дзякуй вялізны. І я пачну. Сённяшняя наша тэма гэта канстытуцыйная скарга ў Беларусі, якая, нагадаю, з'явілася ў канцы 2023 года і амаль год заняла з'яўленне першай практыкі. І вось зараз з канца 2024 года да сённяшняга дня мы можам зрабіць нейкія высновы, нейкія вывады і прапаную з гэтым пазнаёміцца. Якія у нас вынікі зараз? Увогуле у нас ёсць 5 рашэнняў, то бок за больш чым за 1,5 гады 5 рашэнняў. У нас есть 22 адмоўных вызначэнні. Гэта вызначэнні аб адмове ў распачацці вытворчасці па канстытуцыйнай скарге. І у нас есть невядомая колькасць адказаў на ўзроўні секретарыяту. І адзін з такіх адказаў мы сёння будзем таксама абмяркоўваць. З 5 рашэнняў, якія ў нас ёсць, гэта толькі адно рашэнне аб поўным задавальненні скаргі, вось у тым выглядзе, як яно зайшло. Відавочна, што часткова з тымі абмежаваннямі, якіх яшчэ раскажу, але ж вось адно станоўчае рашэнне. Адно рашэнне таксама станоўчае, але яно вынесена было пасля таго, як тыя змены, якія аспрэчваліся, уже былі унесены ў заканадаўства, то бок праблема была вырашана да моманту разгляду гэтай скаргі. Два рашэння, як кажуць, не нашым, ані вашым, гэта рашэнне, па якім было зроблена, адмоўнае рашэнне было вынесена, але само па сябе рашэнне Канстытуцыйнага суда было аб тым, што існуе прававая нявызначанасць, якую было прапанавана заканадаўцу вызначыць, вырашыць, унесці змены ў закон. І па аднаму рашэнню была цалкам адмова. Што адбываецца з выкананнямі рашэнняў? Я адразу пачну з такога з канца, але щось гэта такая, мы зараз робім агульны агляд таго, што адбываецца ўвогуле з канстытуцыйным судавытворчасцю канстытуцыйнай. Па той адзінай справе, па якой вынесена станоўчае рашэнне з поўным задавальненнем скаргі, былі падрыхтаваны і ўжэ прыняты змяненні заканадаўства, то бок змены ў падатковы кодекс. Мы аб іх яшчэ крыху ніжэй паразмаўляем. Па двух рашэннях пра канстытуцыйна значныя прабелы. Мы не бачым ніякіх заканадаўчых дзеянняў, нічога не носілася, там пытанні датычыліся кодекса аб адміністрацыйных правапарушэннях, працэсуальна-выканаўчага кодекса аб адміністрацыйных правапарушэннях, грамадзянскага кодекса і жыллёвага кодекса. Няма нават гэтых зменаў у планах законатворчай дзейнасці, якія у нас штогод прымаюцца, і нават у традыцыйным пасланні Канстытуцыйнага суда аб стане канстытуцыйнай законнасці была
былі ўзгаданы гэтыя рашэнні, што вось такія рашэнні былі прыняты, але ніякай там рэакцыі, ніякага там пасылу, што вось трэба мяняць, трэба нешта рабіць, таксама не ўзгаданы. То бок суд вельмі асцярожна дзейнічае. Пра самі гэтыя рашэнні і пра іх змест мы паразмаўляем яшчэ далей. Мы таксама будзем сёння вывучаць частку адмоўных вызначэнняў, таму што ў Беларусі ўвогуле прынята такая мадэль абскарджвання канстытуцыйнага абскарджвання, што рашэнне можа прымацца па адпаведнай норме толькі адзін раз. То бок, калі любы чалавек звярнуўся са скаргай на адпаведны пункт адпаведнага артыкула адпаведнага кодекса альбо закона, і суд вынес рашэнне, ужо больш ніхто не можа звяртацца па гэтай жа норме ў суд, нават з іншымі падставамі для такого абскарджвання. Таму мне здаецца, вось я тое, што назіраю, тое, што аналізую, што суд не гатовы па слабым і недакладным скаргам выносіць назаўсёды рашэнне, што ўсё добра, мы ўсё праверылі. Не, суд чакае сапраўды такой пастаноўкі пытанняў складаных, каб іх разабраць і сапраўды нешта вынесці. Таму частка адмоўных рашэнняў намі разглядаецца відавочна як тое, што як адмоўныя рашэнні. Таму што участкі адмоўных вызначэнняў ёсць логіка, ёсць абмеркаванне, ёсць некая матывіровачная частка, не толькі што адмовіць, таму мы іх разглядаем. Але, канешне ж, ёсць і тэхнічныя. Што мы ведаем увогуле пра практыку і чаго мы не ведаем? На жаль, беларуская мадэль адна з самых закрытых мадэляў, то бок мы бачым толькі тэксты рашэнняў, тэксты вызначэнняў, мы не бачым ані тэкстаў скаргаў, ані тэкстаў зваротаў, і ведаючы тое, як увогуле ходзіць зараз інфармацыя ў нашай краіне, мы нават не можам чакаць, што людзі будуць дзяліцца сваімі зваротамі, распавядаць на больш шырокую аўдыторыю, што яны плануюць альбо спрабуюць нешта абскардзіць. То бок гэта працуе як такі адпаведны такое чорная пудэлка, чорны яшчык. Вось. Мы не ведаем, якія скаргі паступаюць, мы не ведаем, якія скаргі рыхтуюцца да прагляду, мы не ведаем увогуле расклада судовых паседжанняў, што калі плануецца. Мы не ведаем, якія абмеркаванні, якія заключэнні, якія экспертныя спраўкі судом запытваюцца. Мы нічога гэта не ведаем, мы можам толькі назіраць тое, што напісана ў адпаведных рашэннях. Лічбы. У пасланні аб стане канстытуцыйнай законнасці напісана, што за 2025 год у суд паступіла 70 канстытуцыйных скаргаў. Сапраўды, гэта першая лічба, якую на больш-менш афіцыйным узроўні прызнаў суд, распавёў аб ёй і нейкім чынам пацвердзіў колькасць. У 2024 годзе згодна з тым жа пасланнем, здаецца, у пасланні гэта было напісана, але гэта, можа быць, і не пасланне, але гэта тэкст дакладны. Было азначана, што было больш за 500 зваротаў, і з іх крыху больш за 100 зваротаў мелі прыкметы канстытуцыйнай скаргі. Мы дагэтуль не ведаем, што значыць прыкметы, чым адрозніваецца дакумент з прыкметамі канстытуцыйнай скаргі ад канстытуцыйнай скаргі, але вось як ёсць. Пры гэтым колькасць вынесеных актаў застаецца вельмі невялікай. То бок мы можам, напрыклад, параўнаць, я ведаю, што частка людзей не згодна з маім стаўленнем, што мы можам выбіраць Казахстан у якасці некай мадэлі для параўнання беларускай рэчаіснасці з рэчаіснасці ў краіне, якая
крыху ўсходная, крыху адрозніваецца, але ідзе па больш-менш падобнаму шляху. Вось, Касацыйны суд Казахстана таксама быў перазапушчаны ў 2023 годзе, і ў сярэднім у Казахстане прымаецца каля 12 рашэнняў у год, а ў Беларусі за гэтыя 1,5 гады, уже не 1,5 гады, мне здаецца, уже можна казаць аб недзе бліжэй да 2 год, 5 рашэнняў за ўвесь час, прычым столькі, як казаў, адно толькі станоўчае. Гэта такі арыентыр для того, каб разумець, якое месца займае Касацыйны суд увогуле у сістэме кіравання, у сістэме такіх каштоўнасцей, у правовой сістэме. То бок 70 скаргаў з такой хуткасцю будзе разглядацца вельмі доўгі час. Нават калі да рашэнняў дадаць вызначэнне аб адмове ў распачацці вытворчасці, то ўсё роўна мы маем толькі за 2025 год паступленне больш на 3 гады разгляду Касацыйным судом гэтых скаргаў. Далей мы будзем пераходзіць ужо менавіта до той практыкі, якую мы назіраем у працы Конституцыйнага суда. І я зараз буду казаць, мой блог зараз прысвечаны якраз такі працэсуальным, працэдурным пытанням. Што менавіта можна абскарджваць? І гэта непростае пытанне. Як здаецца, у законе напісана адпаведная норма закона, прымененая пры судовым разбіральніцтве, якая парушае правы, касацыйныя правы. І гэта таксама адносіцца да таго дакумента, які мне прыслаў адзін з удзельнікаў і прапанаваў абмеркаваць. І зараз я распавяду. Практыка Касацыйнага суда паказвае, што гэта норма, якая абскарджваецца, павінна быць дакладна прыменена. То бок гэта тая норма, з якой праблема уваходзіць у судовую сістэму. Зараз распавяду, што гэта значыць. Увогуле, есть такое вызначэнне, конечно ж, прэзентацыю даже больш доўгім выглядзе дашлём нашим удзельнікам. Вызначэнне нумар О15-2026 разглядаўся такі даволі цікавае пытанне. Яно датычылася сітуацыі, калі чалавек быў пазбаўлены права кіравання транспартнымі сродкамі на 3 гады. Ён двойчы абскарджваў гэтае рашэнне у судзе, суд адмяняў двойчы накіроўваў на новы разгляд, і пасля трэцяга кола уже ДАІ перамагла, і рашэнне потым у суды устаяла. І калі чалавек атрымаў канчатковую пастанову па адміністратыўнай справе, то вызначылася, што срок, тэрмін адбыцця пакарання 3 гады адлічваецца з моманту апошняга вынясення. Але ў чалавека былі перыяды, калі ён ужо не меў права кіравання транспартным сродкам. І чалавек пайшоў у Касацыйны суд з скаргай аб тым, на тыя нормы Кодекса адміністратыўных правапарушэнняў, якія фіксуюць правілы назначэння пакарання, увогуле правіла назначэння пакарання. І Касацыйны суд у гэтым пытанні адмовіў разглядаць, таму што па яго меркаванню тая норма, якая датычыцца тэрмінаў адбыцця пакарання, не была парушана. То бок тое, як адбываецца пакаранне пасля вынясення новай пастанове, рэгулюецца главой аб адбыцці пакарання. І тое, што адметка ў органах ДАІ у адпаведнай базе была пастаўлена той датай, якой вынесена апошняя пастанова, і у ёй быў тэрмін на 3 гады, гэта павінна быць трэкам самастойнага абскарджвання
менавіта датычна таго, як будуць улічвацца тэрміны. То бок, суд сказаў, што нельга з звычайнага адміністратыўнага працэсу, дзе у адносна чалавека он пачаўся з таго, што чалавека пазбавілі права кіравання, што ён здзейсніў нейкае адміністрацыйнае правапарушэнне, ты можаш пайсці ў працэс выключна з тым, выключна по таму артыкулу КАП, які ты быццам парушыў ці не парушыў. А па пытанню, напрыклад, пакарання ты павінен быў пачаць асобны трэк абскарджвання і ісці ўжо ў даі абскарджвацца. Вось, гэта такі цікавы кручок, які суд выкарыстаў, што вось гэтая норма аб тэрмінах не выкарыстоўвалася ў гэтай дакладнай справе. Іншая справа – гэта вызначэнне нумар О21. У гэтай справе заяўнік абскарджваў таксама адміністрацыйнае спагнанне, было нейкае пакаранне, і на адной з стадый, калі ён звярнуўся да старшыні Верхоўнага суда з чарговая стадыя абскарджвання, відавочна там ёсць узровень абласных судоў, узровень Верхоўнага суда, і яму адмовілі таму, што быў прапушчаны 6-месячны тэрмін надзорнага абскарджвання. І ён таксама менавіта дакладна з гэтага працэса пайшоў у Канстытуцыйны суд з абскарджваннем вось гэтых нормаў 13, 12, 13, 16 працэсуальна-выканаўчага кодекса аб адміністратыўных правапарушэннях, на падставе якіх яму вярнулі скаргу. І Канстытуцыйны суд у гэтым выпадку таксама сказаў, што заяўнік не вычарпаў усе сродкі прававой абароны, калі па прымяненню з гэтых пунктаў 13, 13, 16. Твая справа зараз існуе як справа па артыкулам, па якім ты быў пакараны. Там, здаецца, было мелкае хуліганства, здаецца. Гэта не важна, але проста ты мог з гэтага працэса пайсці ў абскарджванне сваіх нормаў па мелкаму хуліганству, але ж тыя працэсуальныя нормы, якія ты плануеш абскардзіць, павінны былі выкарыстоўвацца менавіта якраз у асобным працэсе. То бок, прамежкавы вывад, зараз Канстытуцыйны суд сыходзіць з таго, што можна зайсці ў Канстытуцыйны суд толькі калі ў цябе ёсць сапраўды з пачатку да канца трэк абскарджвання той нормы, з якой ты дайшоў да Канстытуцыйнага суда. Калі ты пачынаў працэс з пазбаўлення правоў кіравання, а прыходзіш па пытанням надзорнага абскарджвання, то гэта Канстытуцыйны суд зараз не прымае як вычарпанне сродкаў прававой абароны. Але ж Канстытуцыйны суд быў не Канстытуцыйным судом, калі б літаральна наступным пасля О21 не з'явілася вызначэнне О22, дзе чалавек якраз такі паспрабаваў зрабіць гэты асобны трэк працэсуальнага прымянення. І гэта вызначэнне па палітычнай справе, якое ёсць на вясне. Гэта справа датычыцца штрафа за абразу суддзі ці народнага засядальніка. І тут чалавек, заяўнік, на адпаведнай стадыі таксама прайшоў некаторыя стадыі адміністратыўнага працэсу і у канцы атрымаў адказ аб адмове разглядаць яго скаргу, перадаць скаргу на разгляд, здаецца, у прэзідыум. І
можа быць ведаючы аб папярэднім вызначэнні, можа не ведаючы, можна інтуітыўна, паспрабаваў зрабіць самастойны трек. То бок вось на гэты адказ намесніка кіраўніка Верховного суда падаць адміністратыўную скаргу як на у тым парадку, якім абскарджваюць рашэнне дзяржаўных органаў кіравання. Калі так скардзіцца на выканкамы, на міліцыю, гэтак далей. Вось. І здаецца, відавочна, чалавеку адмовілі. Вось, але чалавек дайшоў да Конституцыйнага суду таксама з пытаннем, не парушана ці тут мае права на судовую абарону. Ось. І там, нягледзячы на даволі такі не тое, што відавочны, але ўсё ж такі незвычайны змест гэтай скаргі, я раю вельмі пачытаць гэтае вызначэнне О22, яно вельмі цікавае, таму што там таксама судом абмяркоўваецца гэта права на судовую абарону, і даволі такі шмат у практыцы Конституцыйнага суда пытанняў менавіта па праву на судовую абарону. Пазіцыя Конституцыйнага суда, якая добра апісваецца у матывіровачных частках, але не ў рэзалютыўных, тое, што немагчыма абмяжоўваць права на судовую абарону. Права на судовую абарону, яно не абмежавальнае. Але пры гэтым суд лічыць, што працэдура ідзе паверх права. То бок, калі ў цябе ёсць права, але ёсць працэдура, ты павінен увогуле па гэтай працэдуры ісці цалкам без права лева. То бок, тое, што было адмоўлена у працэсе прасоўвання па стадыям абскарджвання адміністратыўных пастанаўленняў, тое і павінна ў тым працэсе здзейсняцца. І іншыя віды судавытворчасці не павінны прымяняцца. Мы таксама да гэтага вывада яшчэ вернемся і будзем таксама ў ім разбірацца. Ось як і казаў, што ёсць две запар пастановы, якія фактычна кажуць аб зусім супрацьлеглых вывадах суда. Першае аб тым, што калі ў цябе ёсць незгода з нейкімі працэсуальнымі нормамі, ты павінен пачаць з гэтых нормаў нейкі працэс, а другая, то што ты ведаеш, у цябе няма магчымасці пачаць асобны працэс па адміністратыўным нормам. Вось. І гэта сапраўдна супярэчнасці. Канешне, кожны можа казаць, што выпадкі разныя, там гэта справа не падобная, але фактычна ў аснове ляжыць два факта. Фактычна ў аснове ляжыць два супрацьлеглых меркавання, два супрацьлеглых сцвярджэння. Першае, што ты не можаш працэсуальныя нормы пайсці з працэсуальнымі нормамі ў Конституцыйны суд, калі ў цябе няма трэка асобнага абскарджвання дзеяння менавіта па гэтым працэсуальным пытанням, а другі кажа, ты ведаеш, твоё права на судовую абарону не абсалютнае, ты павінен ісці па нейкай працэдуры. І калі мне нехта скажа, якая судовая працэдура прадугледжана для абскарджвання адмовы, напрыклад, у прынясенні пратэста на падставах таго ж тое, што тэрмін мінуў, альбо вось як у тым прыкладзе, які яшчэ мы будзем абмяркоўваць, калі ёсць працэсуальнае рашэнне сакратарыяту Конституцыйнага суду не вяртаць жалабу, не перадаваць яе для разгляду, і ў цябе няма працэсуальнага трэка, каб гэта абскарджваць. Далей
Наступны пункт, што вось мы высветлі, ну, што можна высветліць з назірання за практыкай Канстытуцыйнага суду, гэта тое, што лічыць нормай закону. Калі вось дакладна так з лупай чытаць закон аб канстытуцыйным судовай творчасці, то бачна там, што абскарджваць у Канстытуцыйны суд можна толькі законы, то бок указы, дэкрэты, нават акты падзаконныя выпадаюць. То бок ты павінен ісці ў Канстытуцыйны суд толькі законам. Але практыка ўжо зараз выглядае шырэй. Вызначэнне О17 вельмі цікавае вызначэнне, оно цікава не толькі працэдурнымі, працэсуальнымі такімі пытаннямі, але яшчэ і матэрыяльным правам. Але зараз мы паглядзім выключна ў працэсуальнае пытанне. Грамадзянін там звяртаўся у адно акно з пытаннем прызнання жылля непрыдатным для пражывання. І яго запыталі дакументы. Ён не змог гэтыя дакументы прадставіць, і гэта ось увогуле было падставай для того, чтобы справа дайшла до Канстытуцыйнага суда. Там таксама даволі такі цікавыя вывады суда, але ж мы тут працэсуальна бярэм. Фармальна у Канстытуцыйны суд чалавек зайшоў з абскарджваннем 2 артыкулаў закона аб асновах адміністрацыйных працэдур. Я нават не памятаю, ну, здаецца, што 5 і 12 артыкул. Але уся скарга, ну, судзячы па яе, па таму, як яна пераказана ў вызначэнні, усё вызначэнне датычылася выключна указа номер 200. То бок суду зразумела, што няма працэсуальнай магчымасці ісці з указам, але гэты указ сапраўды стварае нейкія падставы, нейкія такія рэгуляванні, якое, як здаецца заяўніку, парушае правы, яго канстытуцыйныя правы. Вось. І варта даваць магчымасць людзям таксама абскарджваць. Мне, конечно, цікава, калі б гэта дашло да стадыі вынесення рашэння, як бы магло выглядаць рашэнне аб тым, што прызнаць неканстытуцыйным некія там нормы закона аб асновах адміністратыўных працэдур у той часткі, што ў указе напісана тое, я не ведаю, але у нас есть наступная справа. Яна нават закончылася рашэннем, гэта адно з рашэнняў, якое таксама варта пачытаць, таму што яно начапляе пытанне права на судовую абарону. Вось. Але нас таксама зараз цікавяць працэсуальнае пытанне. Гэта пытанне датычылася камісіі працы камісіі па справам непаўналетніх. Вось. І гэтай камісіі дзейнічаюць адпаведна з палажэннем, якое зацверджана Саветам міністраў, Рада міністраў. І ў гэтым палажэнні да моманту абскарджвання была норма аб тым, што рашэнне гэтых камісій абскарджваецца выключна ў выканкам. Вось. І заяўніца пайшла ў Канстытуцыйны суд з тым, што ёсць закон аб асновах прафілактыкі безнадзорнасці і праванарушэній несовершеннолетних. У гэтым законе указана на стварэнне камісій па справам непаўналетних, і у гэтым законе апісана кампетэнцыя гэтай камісіі, і сутнасць скаргі была ў тым, што менавіта ў законе нічога няма наконт аспрэчвання рашэнняў гэтай камісіі ў суд, і на гэтай падставе Савет міністраў, які прымяняў рэгуляванне, яму было даручана прыняць гэтыя правілы, ён прыняў правілы, якія выходзілі за межы кампетэнцый, таму што згодна з статьёй з артыкулам 23 Канстытуцыі абмежаванне правоў могуць уводзіцца толькі законам.
Рада міністраў калі прымала сваю пастанову аб тым, што можа быць абскарджана толькі у, ну там няма слова толькі, просто можа быць абскарджана у выканкам. Вось, але там адсутнічаў суд, таму суды на шляху заяўніцы адмаўлялі ёй у абскарджванні гэтага рашэння, ну аднаго з рашэнняў камісіі па справам непаўналетніх. Ось, і Конституційны суд зрабіў вывад аб тым, што гэтая норма, менавіта пастанова Савета міністраў, абмяжоўвала права на судовае абскарджванне, на судовую абарону, і таму закон, які даручаў Савету міністраў вынесці прыняць гэтыя правілы, з'яўляецца неканстытуцыйнай у той часткі, у якой ён не абараняе права на судовую абарону. Ось. К моманту разгляду справы, мне здаецца, гэта вось таксама такі паказальны прыклад, што к моманту разгляду гэтай справы змены ў пастанову Савету міністраў былі унесены, і ўжо было дададзена, што можа быць абскарджана ў суд. Ось, таму Конституційному суду нават не прыйшлося нейкім чынам ваяваць з кімсьці і нешта даказваць і ісці некія такія канфрантацыі. Але як факт, гэта добрае рашэнне, і мне здаецца, яго варта уважліва прачытаць, таму што у ім ёсць даволі такі добрыя меркаванні адносна права на судовую абарону, як оно павінна абмяжоўвацца, але забегаючы наперад, хочу сказаць, што таксама хочу дадаць, што суд увогуле не ідзе па шляху рабіць нейкія катэгарыяльныя заявы. Ён все роўна напісаў, што вось 23 артыкул кажа, што толькі законам можна абмяжоўваць, а вы тут абмежавалі пастановай Савета міністраў. То бок, ён не сказаў, што вы не можаце ніколі права на судовую абарону абмяжоўваць. Ён сказаў, што вы проста працэдурна парушылі. Ну і гэта будзе таксама у тым рашэнні, якое адзінае станоўчае па падаткам, там таксама даволі такі не смелае рашэнне. Гэта ўжо распавёў. Важны сігнал, вось два такіх дакумента, якія даюць важны сігнал, што Конституційны суд гатовы разглядаць іншыя акты, не толькі законы, але пры гэтым, ведаючы такі легалісцкі характар дзейнасці, варта знаходзіць адпаведны закон, варта знаходзіць адпаведныя нормы, з якімі варта нормы закона, з якімі варта заходзіць менавіта ў Конституційны суд, а потым уже можна разглядаць все, што заўгодна. Таксама наступнае пытанне, якое было даволі такі невядомае на момант прыняцця закона, гэта пытанне, якое датычылася, хто можа звяртацца, то бок хто можа быць суб'ектам. Закон, конечно, сфармуляваны так, што там указаны фізічныя асобы, грамадзяне, але у нас як мінімум ёсць два вызначэння, у якіх суд, конечно, калі б гэта былі рашэнні, было б прасцей, але калі мы бачым вызначэнне, у якім ніяк не выкарыстоўваецца аргумент, вы ўвогуле не суб'ект, каб звяртацца, то можна казаць аб некай, можна казаць аб тым, што гэты аргумент, гэта суд вырашыў, што можна звяртацца. Напрыклад, па справе О7, там увогуле такі увогуле правапрымянення было адносна юрыдычнай асобы, таму што там было пытанне з'яцця у гэтай юрыдычнай асобы нейкай маёмасці ў межах выканаўчай вытворчасці, рэалізацыі на таргах
там залік сум і так далей, але гэта дакладна пытанне было юрыдычнай асобы. Але ж вось яго учредитель, забыл слово, прабачце, звяртаўся ў Канстытуцыйны суд з тым, што вось яго правы. Прабачце? Заснавальнік, добра, заснавальнік. Вось. Далей у нас будзе такі вялізны блок, вось, які датычыцца, што такое парушэнне канстытуцыйных правоў, таму што гэта такая самая шэрая зона працы Канстытуцыйнага суду. Увогуле, зразумела, што ў нас ёсць працэсуальныя нейкія асновы, што ёсць заяўнікі, якія могуць звяртацца, ёсць працэдурныя пытанні наконт якія нормы абскарджваюцца, гэта далей. А зараз мы будзем разглядаць пытанні, якія рашэнні выносіліся судом. Так, на жаль, мне нешта не чытаецца далей прэзентацыя, таму буду распавядаць так. Першае рашэнне, аб якім я хачу распавесці, гэта рашэнне, гэта першае станоўчае рашэнне. То бок яно аб тым, якім 100% было прынята так, як чалавек заходзіў. Гэтае рашэнне было аб падатках. Але яно таксама паказвае тое, што для суда асцярожнасць існуе як галоўны падыход для канстытуцыйнага такого разбіральніцтва. Суд увогуле гатовы ўмешвацца, але робіць гэта асцярожна. Прычым яшчэ таксама, што важна разумець, што пасля таго, як з'явіўся новы кіраўнік суду, ніводнага рашэння не было вынесена. Я, відавочна, не чакаю нічога добрага ад гэтага кіраўніка сіўца, але ж факт есть факт, ніводнага рашэння няма. І так, першае рашэнне. Суд разглядаў такую справу. Падаткі. До 2022 года існавала такая льгота, згодна з якой пазбаўлялись абкладвання падаткамі тыя даходы, якія былі атрыманы з продажы прадуктаў садавіны, агародніны, мёда, сабраных грыбоў, з той зямлі, якой чалавек валодаў, якую апрацоўваў і так далей. І ў нейкі час гэтая норма існавала амаль з самага пачатку падатковага кодексу. І, здаецца, яе карысталіся. У нейкі момант відавочна, што падатковая інспекцыя вырашыла, што даволі такі шмат хто спрабуе схаваць свае даходы у гэтай норме. І прынялі такія змены да падатковага кодекса, згодна з якімі першае, уводзілася правіла аб тым, што дата атрымання дохода прыраўніваецца к даце атрымання падаткаплацельшчыкам патрабавання зрабіць такі вось справаздачыца. То бок мы запыталі сёння дэкларацыю аб доходах, і гэта дата атрымання доходаў по гэтаму віду доходаў. А па-другое, што калі ёсць перавышэнне доходаў у памеры 200 базавых велічынаў за налоговы перыяд, то на розніцу трэба было даплаціць падатак па стаўкі 10%. І відавочна, што, можа быць, яны і мелі на ўвазе змагацца з тымі, хто выкарыстоўваў гэты інструмент як сродак ухілення падаткаў. Але відавочна, што нехта у такіх выпадках нехта абавязкова
пацерпіць нявінны. Вось і гэты такі нявінны знайшоўся, ён дайшоў нават да канстытуцыйнага суда, і канстытуцыйны суд прыняў вельмі смелае, гэта было ўвогуле другое рашэнне у яго працы, толькі другое. Вось і яно была адзінае станоўчае. Суд разглядаў гэтую спробу адмяніць льготу з адваротнай сілай, і суд сказаў, што так нельга, што нельга ўводзіць падаткі з адваротнай сілай, нельга пазбаўляць льготаў, пазбаўленне льготаў у гэтым сэнсе гэта тое ж самае, што увядзенне падаткаў. Там таксама было даволі такі цікавая логіка, што падаткі, калі ты плаціш падаткі, ты таксама пазбаўляешся маёмасці. Маецца на ўвазе, што можна зайсці ў канстытуцыйны суд з правам на маёмасць. У меня есть право на маёмасць, і вось калі вы мне уводзіце падаткі, вы ў гэтае права ўмешваецеся. Таму калі у вас будуць нейкія справы, па якім вы будете бачыць, што нешта не так з падаткамі, з тым, што уводзіцца, то можна ісці менавіта праз трэк, гэта парушае маё право на маёмасць. Вось, звяртаючыся да рашэння, гэта рашэнне было даволі такі не вашым, таму што суд не напісаў такі катэгарыяльны вывад аб тым, што нельга ўводзіць падаткі з адваротнай сілай, а спаслаўся на тое, што у першых артыкулах падатковага кодексу ў прынцыпах напісана, што нельга ўводзіць падаткі з адваротнай сілай, а калі ўводзіце, то гэта павінна быць прама прадугледжана тым законам, якім гэта ўводзіцца. То бок у законе аб внесенні змяненняў павінна было напісана, што гэтыя нормы будуць распаўсюджвацца на праваадносіны да прыняцця гэтага закона. То бок такая працэсуальная норма. Нічога не замінала тым жа падатковым органам пры распрацоўкі чарговых зменаў закон проста унесці гэтыя змены і зрабіць з адваротнай сілай. Але гэта адзіны закон, гэта адзінае рашэнне, па якому змяняўся закон. Сапраўды былі внесены змены напрыканцы 2025 года, якія дакладна адказвалі на гэтае рашэнне суду. На жаль, былі прыняты тыя змены, якія фактычна паўтаралі гэтую ідэю падатковых органаў убраць гэтую льготу, але яны дадалі вельмі шмат розных варыянтаў, па якім чалавек можа даказаць, што ён мог атрымаць гэтыя даходы. То бок мы цябе абкладзім, калі ты ўжо зусім не зможаш нічога даказаць. Напрыклад, там ёсць такая шкоўная даведка ад сельвыканкама о том, што ты меў патэнцыйную магчымасць вырасціць вось гэтую бульбу, вось гэтую там садавіну, прадаць і атрымаць доход. Пры гэтым для того, каб падлічыць, колькі там магло быць, прымяняюцца дадзеныя аб сярэдняй ураджайнасці і гэтак далей. То бок зрабілі такую вось не вашым, пакуль невядома, будуць новыя скаргі ці не будуць, мы не ведаем. Другое рашэнне, аб якім я хачу таксама распавесці, гэта тое рашэнне, аб якім я ўжо казаў, па камісіі па справам непаўналетніх. Яно даволі такі простое, яно вось якраз таки датычыцца таго, што павінна быць у канцы у любой працэдуры, якая датычыцца правоў і абавязательств, павінна быць судовая працэдура. Чаму я кажу у канцы? Таму што калі сістэмна гэтае рашэнне з іншымі вызначэннямі аналізаваць, мы дашлем, мы ўсё дашлем. Выбачайце, што у нас прэзентацыя не чытаецца, мы ўсё дашлем. Я спадзяюся, што на ютубе потым дзесь будзе тыя кадры, якія зараз не чытаюцца, будзе ўжо ў іншых відзе. Так вось,
калі чытаць рашэнне з іншымі вызначэннямі, то зразумела, што суд глядзіць на гэтую працэдуру, якая павінна у судзе, ну, чалавек, калі павінен мець магчымасць у судзе абараніць, гэта не датычыцца кожнага шага, кожнага крока працэдуры. То бок нельга вось нейкі момант з працэдуры свернуць і пайсці ну, у суд. Калі цябе працэдура, ты павінен раз, два, тры і потым у суд, то ты павінен зрабіць крокі раз, два, тры. Тое вызначэнне, аб якім я кажу, яно гэта сейчас скажу, які нават які нават нумер. О16 за 26 год. Там яно датычылася даволі такі цікавай тэмы, што чалавек накіраваў зварот да дзяржаўнага органа. Дзяржаўны орган участкі разглядзеў, а участкі пераслаў пад падпарадкаванню, па паведамственнасці у іншы орган. Ось. І чалавек меў жаданне чамусьці, ну, мы таксама не ведаем, мы ж не можам прачытаць тэкст зварота, чаму чалавек, чаму правы чалавека былі гэтым парушаны, але я магу уявіць сітуацыю, пры якім такое фігурнае чытанне нейкага зварота і перанакіраванне яго ў іншы орган робіць гэты зварот нецікавы ўжо для таго чалавека, які звяртаўся, таму што яму цікава атрымаць адказ ад менавіта таго органа, да якога звяртаўся. Так вось, калі твой зварот накіравалі ў іншы орган для адказу па ведамственнасці, ты не можаш гэты адказ, гэту вось перанакіраванне абскардзіць. Ты не можаш пайсці ў суд, хаця здавалось бы, вось чаму б кожны такі шаг, кожны крок, які мяняе расклад сілаў і расклад таго, што чалавек хацеў, чаму б яго не пускаць у суд. Ось. Два наступных рашэння, якія таксама хачу узгадаць, яны датычацца, гэта былі такія адмоўныя рашэнні, то бок заявнікам адмовілі у прызнанні нормаў неканстытуцыйнымі, але пры гэтым суд знайшоў прававую нявызначанасць, маючую канстытуцыйна значны характар. Першае рашэнне, яно таксама было самае першае. Ну, чому таксама, тому што суд пачаў вельмі смела. Ну, я сапраўды лічу, што ён пачаў смела, што у яго было два вызначэння па такім даволі, ну, сапраўды там трэба было адмаўляць. Ось. І пасля двух вызначэнняў ён вынес адразу два рашэнні. Адно з іх цалкам станоўчае, а другое напалову станоўчае. Ўсё ж такі адмовілі, але сказалі, што вот ёсць нейкая праблема. Можа быць, пасля гэтага быў нейкі оклік, нейкі сігнал з Карла Маркса 38, можа быць. Пасля гэтага, можа быць, суд пачаў ужо прымаць такія слабыя і асцярожныя рашэнні. Не ведаю. Будзем назіраць. Але вось як ёсць. Так вось, вяртаючыся да гэтага рашэння, ну, таксама вельмі цікавае, яно датычылася праблемы, калі у адносна чалавека склалі два пратаколы аб адміністрацыйных парушэннях. Ось, і у нас ёсць нормы КААПа аб прызначэнні пакарання, згодна з якімі пры адначасовым разглядзе ў адной вытворчасці двух ці болей пратаколаў устанавлююцца нейкія верхнія межы пакарання. Ось. Але ў гэтым выпадку было два пратакола, можа быць і тры, ну, гэта не важна, можа быць і тры, і той кіраўнік ДАІ, які разгледзеў іх паасобку і прызначыў пакаранне па кожнаму па верхняй мяжы, і
калі суміраваць гэтыя пакаранні, то яны сталі больш за тыя межы, якія устаноўлены ў артыкуле 7.4 КАП, як верхнія межы пакаранняў пры разглядзе некалькіх пратаколаў. Чалавек абскардзіў гэта, яму даі і судовая сістэма адказала, што тут же напісана, што справы могуць быць аб'яднаны, а значыць не могуць быць аб'яднаны. Вось мы тут даі выкарыстала сваё права не аб'ядноўваць. Але ён дайшоў да касацыйнага суда, касацыйны суд сапраўды сказаў, што не можа залежыць прымяненне гэтай гарантыі аб верхняй мяжы пакарання пры адначасовым разглядзе адміністратыўных пратаколаў не можа залежыць ад сваволля кіраўніка даі ці іншага некага чыноўніка. То бок, калі ёсць некая такая гарантыя, не можа быць такая сітуацыя, калі калі тое, што якое будзе пакаранне, нейкім чынам залежыць аб выкарыстоўванні працэсуальных гэтых мераў даі. Але суд пры гэтым напісаў, даў такую рэкамендацыю, што нават зараз, нават калі яшчэ гэтая прававая невызначанасць не выдалена, вы ўсё роўна можаце прымаць рашэнні, якія не будуць парушаць верхнюю межу. То бок даў такі арыентыр. Ўсё ж такі прымайце такія рашэнні. Наступнае рашэнне, па якому гэта ўжо перадапошняе рашэнне, і потым перайдзем к пытанням. Наступнае рашэнне было у маім персанальным рэйтынгу гэта топ рашэнне, не рашэнне топ сітуацыя. Рашэнне таксама цікавае, але сітуацыя топ. Яно тычылася вось такой сітуацыі. Гэта у адрозненні ад амаль усіх іншых пытанняў, якія разглядаліся, гэта было пытанне, якое датычылася дакладна спрэчкі паміж двумя суб'ектамі звычайнымі. Не паміж чалавекам і дзяржавай, не паміж чалавекам і тым органам, які плануе прыцягнуць да адказнасці, паміж двумя людзьмі. У нас ёсць жанчына, якая атрымала ў спадчыну кватэру. І ў гэтай кватэры пражывала і была прапісана сястра таго чалавека, які памер і пакінуў гэту спадчыну. Яна не мала ні долі, ні часткі ніякай у маёмасці, але была прапісана і пражывала. У нас ёсць норма грамадзянскага кодекса, цывільнага кодекса, у якой напісана, што змена правоў уласніка не ўплывае на права карыстання. На права карыстання гэтым жылым памяшканнем, калі іное не ўстаноўлена жылічным кодексам. Пачайце, забыл, як ён называецца. І жанчына пайшла ў касацыйны суд. І ў касацыйным судзе, я маю на ўвазе та, якая атрымала спадчыну, высветлілася, што здесь сутыкнуліся вельмі цікавыя правы. То есть першае права ўласнасці. У жанчыны ёсць права ўласнасці, здаецца, права ўласнасці гэта нешта, што ў другіх правапарадках абараняецца на вельмі высокім узроўні, але у Беларусі не так. Таму што калі пачытаць і іншыя вызначэнні, у суда ёсць даволі такі дакладная пазіцыя, што права ўласнасці, права на ўласнасць, права на маёмасць, гэта тое права, якое можа быць абмяжована амаль заўсёды. Суд піша, што ў нас ёсць, як я ўжо казаў, артыкул 23 Канстытуцыі, дзе напісана, што вось правы чалавека могуць абмяжоўвацца ў такіх-то, такіх-то мэтах, і суд лічыць гэтай механізм, што вось напісана, што можа, як дастатковую падставу для любого абмежавання. Вось кажу, як ёсць. Але
Вось ну, гэтая справа бы могла таксама проста скончыцца, што ну вось прабач, у нас жыццёвае права пражывання больш важнае за права ўласнасці. Дзяржава гарантуе права карыстання гэтым жылым памяшканнем, але прабач не гарантуе права ўласнасці. Але заяўніца таксама мела свае абставіны. Яна жыла ў інтэрнату з сынам з інваліднасцю. І сутыкнуліся вось такія цікавыя правы. Права уласніка карыстацца гэтым жыллём, прычым права ўласніка карыстацца яно ну, таксама вельмі важнае, таму што ў нас тут вось чалавек, інтэрнат, не жирны банкір, не жирны кот банкір, які спрабуе бедных жыхароў выселіць. І суд адмовіў у прызнанні неконституцыйнай нормы артыкула 275 цывільнага кодекса аб тым, што права карыстання не спыняецца з пераходам права ўласнасці, але вызначыў, што у жылічным кодексу, у жыллёвым кодексе павінна, ну, варта было б устанавіць некую дыферэнцыяцыю у залежнасці ад абставінаў таго, хто патрабуе выселіць з того памяшкання, якое дасталася ў спадчыну. Вось. І гэта даволі такі цікавая справа, таму што здесь сутыкнуліся тыя часткі грамадзянскага кантракту, якія існуюць у Беларусі. Ну, то бок, сапраўды Беларусь паслядоўна сцвярджае, што ў нас сацыяльная дзяржава, то бок выселіць на вуліцу нікога нельга. Мы будзем гэта абараняць. А тут высветлілася, што гэтае права не заўсёды сутыкаецца з правамі капіталістаў, якія валодаюць памяшканнямі. Час ад часу гэта сутыкаецца з правамі тых, каму гэтае памяшканне нават больш патрэбнае. І што з гэтым варта нешта рабіць. Цікава, як выйдуць з гэтай сітуацыі заканадаўцы. Не ведаю, якое, ну, я как уже казаў, што не бачна ніякіх целарухаў па тым рашэнням, па якім суд прама не напісаў, але вызначыў, што ёсць канстытуцыйна значная прававая невызначанасць. Вось, у нас была такая прапанова, мы напісалі нам калегі, што у гэтым выпадку можна было б, каб было ўсё справядліва, можна было б змяняць падставы для перабывання ось гэтага чалавека, які пражываў да змены ўласніка, змяніць з ось такого найма як члена сям'і на звычайны камерцыйны найм. Ну, таму што зразумела, вось былі нейкія фідуцыярныя адносіны паміж уласнікам і паміж яго сям'ёй, ён кагосьці пусціў, гэта безграшовае, гэтак далей, але ж гэтыя фідуцыярныя адносіны знікаюць пасля смерці. І іх варта наноўку рабіць. І калі новы ўласнік таксама звязаны, ему нічога не замінае таксама за такую зрабіць дамову, што вось дамова найму. А тут яму як жыллё з такім вось абмежаваннем. Ну, гэта не вельмі добра. Апошняе рашэнне, аб якім я хачу сёння распавесці, яно якраз такое самае складанае, яно датычыцца пытанняў таксама падаткаабкладання і пытанняў дыскрэцыі органаў заканадаўцы пры прыняцці рашэнняў, але пры прыняцці законаў, але гэта той выпадак, калі вельмі цяжка ўвогуле штось распавядаць, толькі апіраючыся на змест вызначэння суда. Здаецца, вось там было б добра, калі б мы бачылі
тое, з чым чалавек звяртаўся. Я у агульных такіх словах распавяду, аб чым была та справа. Там жанчына будавала дом, атрымала крэдыт льготны у 2011 годзе, будавала дом, і ў 2019 годзе яго ўвяла ў эксплуатацыю. Ось, там ёсць механізм пры ўводзе эксплуатацыю, ствараецца там акт такі прыняцця, у якім ну, ўсё ж такі некім чынам пішацца некая сума і колькі каштуе гэты дом. Ось. І там ёсць нейкія адпаведныя правілы, як гэта лічыць там рынкавая ацэнка і гэтак далей. Але высвятляецца так, што ось гэта кошт гэтага дома перавышае тыя доходы, якія мела гэта жанчына. І ёй прад'явілі ўплату. І яна пайшла у плату падатка з падаходаў. І яна пайшла ў суды абскарджваць, што, ну, па-першае, калі ласка, праіндексуйце льготны крэдыт. Калі вы праіндексуеце, то будзе бачна, што у меня няма перавышэнняў. Па-другое, там даволі-такі складана апісана, гэта датычылася працэдуры ўвогуле ацэнкі і тое, што калі няма дакументаў, постфактум былі ўведзены правілы, якія крыху, не крыху, а вельмі ускладнялі працэс даказвання коштаў, што яны не такія, як напісана ў гэтым акце прыняцця. Ось, і такое даволі-такі складанае рашэнне, яно адмоўнае, яно цалкам, у адрозненне ад іншых рашэнняў, яно цалкам адмоўнае, без аніякіх такіх пытанняў, што ёсць нейкая невызначанасць, проста адмоўнае, што заканадаўца мае права прымаць рэгуляванне, заканадаўца абараняе інтарэсы дзяржавы і шукае балансы. Вось, і таму няма падставаў лічыць, што канстытуцыйныя правы нейкім чынам парушаюцца, што гэта тут нешта такое ёсць. Вось, гэта тое, што я хацеў распавесці аб практыцы працэдуры і тых рашэннях, якія разгледжаны Канстытуцыйным судом. А зараз я гатовы, зараз я развітаюся з нашымі гледачамі на Ютубе і гатовы ўжо ў нашай суполкі паадказваць на тыя пытанні, якія ў нас былі. Да пабачэння. Прыходзьце да нас на мерапрыемствы. Я яшчэ скарыстаюся хвілінкай, каб крыху парэкламавацца. Мы 29 мая плануем паспрабаваць для нас новы фармат мерапрыемства. У нас будзе фармат мерапрыемства 20 дзіцячых пытанняў да адвакаткі. У нас будзе Наталья Мацкевіч адказваць на пытанне дзяцей аб праве, аб, ну, в першую чаргу падлеткаў, аб праве, аб прафесіі адваката, аб тым, што страшна, што не страшна. Распавядзіце, калі ласка, сваім знаёмым, якого ёсць дзеці. У нас будзе хуценькая рэгістрацыя. Гэта будзе мерапрыемства, прысвечана міжнароднаму дню абароны дзяцей 1 чэрвеня. Зараз развітваюся.